Апавяданні Ядвігіна Ша. Бярозка. Даждаўся Лявон, што яго пацеха Марыська выцягнулася ўгару, як тая маладая гладкая бярозка. Ад хлапцоў адбою не было, і хоць сэрца кроўю аблівалася, а пара падышла замуж аддаваць. Справіў Лявон вяселле, як мае быць, каб у сэрцы дзіцячым на доўгія годы добрая памятка асталася і каб перад людзьмі сораму не было. Але як прыйшлося раставацца з дачушкай, сплакаўся бедны, як бобр, быццам чуяла сэрца нешта нядобрае. Ён і кажа ёй на апошнім адвітанні: «Слухай, пацеха моя, адну цябе толькі я маю, і адну табе толькі даю раду. Калі цябе прыцісне горкая доля, калі табе будзе вельмі цяжка жыць, што і змогі не будзе вытрываць, не жалься нікому, хіба знойдзеш такую спрыяючую верную душу, як спрыяла і верная была для цябе душа твайго бацькі? Не знойдзеш. Ідзі лепш у лес, выберы, которое табе спадабаецца дрэва, і яму, толькі яму аднаму, маё ты дзіцятка, душу сваю адкрывай, жаль свой вылівай». Прайшло нямала часу. Паехаў Лявон дачкі даведацца. Вылецела Марыська з хаты, кінулася бацьку да кален, прыпала пасля галоўкай да грудзей бацькавых, але ў скорасці, як бы засаромеўшыся, адскочыла, спусціла вочкі і стаіць уся збялеўшая, толькі губкі дрыжаць. Доўга Лявон моўчкі ўглядаўся на сваю пацеху, а пасля памалу падышоў да яе і глухім, быццам не сваім голасам стаў дапытваць: «Цяжка?» «Ой, цяжка, татачка», — адказала дачка. «Жалілася?» «Жалілася», — вышаптала Марыська. «Каму?» «Бярозцы». «А больш?» «Не знайшла каму». «Нясі сякеру. Пакажы мне гэтае дрэва», — сказаў Лявон. Хістаючыся, як маладая ад буры бярозка, ішла наперадзе Марыся, а за ёй, як хмара, сумны ішоў з сякерай Лявон. «Вось тая на ўзгорку», — здалёк паказвала рукой Марыся. «Ой, татачка, жалілася яна. Якая гэта была пекная бярозка, якая гладкая, якія пекныя былі на ёй галінкі, а на галінках паўнюсенька зялёненькіх бліскучых лісточкаў». Лявон маўчаў. «Татачка, што ёй зрабілася? Это ж цяпер лета. Чаму яна ўчарнела? Чаму здрабнелі, пакорчыліся яе лісточкі? Татка!» Лявон маўчаў. «Чаму жаўцеюць гэтыя лісточкі? Бачыш, татка, лісточкі з яе ападаюць. Чаму галінкі свае яна ўніз апусціла, быццам яны плачуць? Я так любіла. Я так кахала гэту бярозку, а яна ў мір...» Не паспела слова скончыць Марыся, як цяжка грукнуў па дрэве абух. Як падстрэленая птушка, скокнула яна і схапіла за руку старога. «Татачка, не чапай! Не чапай, родненькі мой!» — прасіла Марыся. «Баліць, баліць!» Але Лявон, нічога не кажучы, і зноў стукнуў абухом па дрэве.
Рэха не адазвалася. Стук быў глухі, як бы гэта не па дрэве, а па зямлі стукаў. Марыська стаяла воддаль, заламаўшы рукі, і глядзела быццам на нешта вельмі страшнае, толькі з вачэй яе сыпаліся адна за адной слязінкі, як сыпаліся пажоўклыя лісточкі, здрыгануўшыся пад абухом бярэзіны. Лявон нагнуўся, абчасаў каля пня кару і, адагнуўшыся, са ўсяго маху запусціў сякеру ў бярозу і, павярнуўшы тапарышча на бок, адшчапіў вялікую трэску. Дрэва заскрыпела, запішчала, быццам стала жаліцца, як тое дзіця, а з-пад лявонавай сякеры шчэпкі ляцелі і ляцелі. Але нядоўга яму прыйшлося працаваць. Нагнуўся лявон, глянуў на падсечанае месца, ткнуў туды тапарышчам і, адагнуўшыся, глыбока ўздыхнуў. Марыська, дзіцятка маё, пачаў лявон, бачыш, гэта ж тут усяго на палец абалоні, а там парахня, адна парахня. А ведаеш, чаму, гаротніца ты моя? Ведаеш? Гэта ж твой боль, гэта ж твой жаль спарахнілі гэту бярозку, бо ты доляй сваёй жалілася ёй. Дрэва і то спужалася такой долі. Умірае гэта бярозка, умірае без пары, бо кожны раз, як ты прыходзіла жаліцца, ёй было штораз цяжэй, а ты, маё гаротнае дзіця, успомні, ты тады мела хвіліны, падобныя да шчасця. І лявон, узяўшы рукамі галоўку сваёй пацехі, моцна прыціснуў да сябе, а Марыська, тулячыся да бацькавых грудзей, прашаптала: «Татачка, а чаму паміж людзей я не знайшла, каму пажаліцца?» Лявон маўчаў.